Ну што ж, гэта апладысменты абвяшчаюць аб тым, што мы пачынаем наш другі тур. Я хочу нагадаць, што гэтую гульню нам дапамагаюць праводзіць некаторыя галоўныя і генеральныя спонсары, такія як полацкае і новаполацкае аддзяленне Белпрамбудбанка, таксама казино «Тры сямёркі» і, безумоўна, сумеснае беларуска-італьянскае прадпрыемства «Аджывуполспо». Таксама астатнія прызы будуць ад фірмы «Дыяна», вы ўбачыце іх па нашай гульні. Ну а зараз звяртаемся да нашых удзельнікаў. Паколькі нумар 5 вырваўся ўперад і сказаў: ну, калі ласка, мне не трэба вашых хадоў, давайте нумар 1 зноў будзе хадзіць. Алексей, я прашу вас рабіць ход, вас падтрымаюць.